дзень, значыцца новая нагода сустрэцца. Не будзем замаруджвацца на адным месцы. Тым больш, што статыка гэта увогуле не пра нашу каманду. Рух гэта ўсё. Магчымасць зрабіць адкрыцці, убачыць на ўласныя вочы штосьці яшчэ нябачанае, пераадолець стагоддзі, каб дакрануцца да сведкаў даўніны. І, канешне, далучыцца да сучаснасці, годнай быць занатаванай у часе. Выпраўляемся ў чарговую фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 654. Раю далучыцца, каб рушыць разам наперад у мінулае краіны. Распачалі вандроўку з Мінска, наперадзе пераезд на Гродзеншчыну. Ад сталіцы амаль 200 кіламетраў і мы трапім у погеры Дзятлаўскага раёна. Тут, пачынаючы з 1978 года, плённа працуе на творчай ніве фальклорны калектыў. Ён быў створаны дзякуючы намаганням маладога спецыяліста Аляксандры Шыдла і злучыў пад дахам Дому культуры 9 жанчынак-пявунняў.
Будзем бавіць пэўны час з імі, але спярша дазнаемся, хто сёння здолее надаць новае гучанне толькі пачутай песні. І гэта кампазітар Сергей Сухамлін і Лізавета Цупрык. Вітаю, Оксана, вітаю ўсіх, хто бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Калі я быў малым, я марыў стаць касманаўтам. Дзяўчынкі з майго класа марылі лячыць ці вучыць дзяцей. Час ідзе наперад, як і наша праграма, і таму моладзь імкнецца зараз стаць знакамітай. Некаторыя праспевы. Як? Зараз даведаемся разом з вами. Традыцыйна не толькі паслухаем, але все убачым на свои вочы. Наперад, сябры. Лиза, добрый день. Очень рад тебя видеть в нашей студии. Здравствуйте. Такую рыжую красавицу. Спасибо. Что скажешь о нашей сегодняшней песне? Эта песня называется «Як на рэчыцы», и она мне очень нравится, потому что она буквально описывает меня. Здесь рассказывается о том, как девушка собирается на свидание, и мне очень нравится она. Ну что ж, я с удовольствием, как и наши зрители, послушаю твою версию этой песни. Что ж, поехали, не будем долго ждать. Лізавета Цупрык, салістка брэсцкага гарадскога духавога аркестра, аб'яднання сольныя спевы народнага тэатра студыі «Раёк», уладальніца гран-пры радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі», спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Як зорка, як камета, я вандрую праз млечны шлях, без сакрэтаў судна гэта, я жыву в вяках. Мільёны кіламетраў светавых гадоў, мы лунаем у паветры побач з новым сном. Зайди, солнце ясное,
прыпынак у сваіх падарожжах ля вёскі Горка Дятлаўскага раёна маецца месца сапраўды сакральнае. Тут на ўзгорку ляжаць камні, валуны, якія ўтвараюць арку. У народзе іх называюць каменная брама або паклонныя камяні. Мясцовыя лічаць іх святымі, спакон веку прыходзяць сюды, каб пазбавіцца ад хваробаў. Варта было толькі прайсці праз арку, і чалавек адужваў. Але з-за нядобрых людзей камяні штораз урастаюць у зямлю. У былыя часы праз каменную браму мог праехаць вершнік, а па легендзе Пётр I нават праязджаў пад імі на карэце. Тутэйшы пан вырашыў вылечыць свайго сляпога сабаку. Тройчы правёў яго праз браму, тым самым абразіўшы святыя валуны. І яны пачалі асядаць у зямлю. Засталася толькі невялічкая адтуліна, праз якую можна хіба прапаўсці, укленчыўшы. Часам на паклонных камянях пачынае выступаць вада. Людзі кажуць, камні плачуць. Сабраная вада дапамагае адолець самыя розныя хваробы. А яшчэ маецца павер'е, быццам калі пад гаючымі камянямі прапаўзе вялікі грэшнік, то яны абваліцца. Але пакуль дагэтуль яны яшчэ стаяць, значыць, не ўсё яшчэ страчана. Добрый день вам, дорогие городские из села. Я женщина, рано поспевать Ах, лапти мои, лапти с дивками, я припеву вам спою за ковыками. Пайшоў дзед сельсавет, ды заяву падае, развядзіце мяне з бабкай на гарэлку не дае. Дзед Бог малаціў, баба пацявала, дзед прасіў бабы Богу, баба не давала. Не даешь ты мне, не давай нікому, зачиняйся, веточку, і бяжи додому. А мой дед паляўнічий, он застрэліў гарав'я, цэлы тыдзень елі мяса і за пень узяў гуля. Пайшоў дзед па грыбы, баба па суніцы, прыйшоў дзед без картоў, баба без вадіцы. Привялі мяне на суд, а я ўся трасуся, прысудзілі стояю, а я ж не нясуся. Дякую вам, людзі добры, што мяне паслухалі, весяліцеся, танцуйце, я таму падумаю. Нагадаю, што месяца мы аднаўляем старыя песні, створаныя ў межах нашага праекта на самым яго пачатку. І вось сёння для вас чарговыя птушкі Фенікс, Дмітрый Карась і Сергей Славянскі. Hey!
крыніченьку, нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо стою крыніченькі, чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо стоя крыніченькі, арлы ваду п'ют, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за рученьку, другі за рукаў, трэці стаіць горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Соло. Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Hey! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. А ўжо тая крыніченька засарылася, а ўжо тая дзяўчынонька зажурылася. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Пагасцявалі ў Погерах, зараз паедзем у іншы населены пункт Дзятлаўскага раёна. Ад Мінска 171 кіламетр і мы ў мястэчку Наваельня. Тут народны фальклорны калектыў ашчадна захоўвае і працягвае традыцыі і абрады сваіх продкаў, ладзіць каляндарна-абрадавыя святы і адпаведныя дзеі. Спяваюць жанчынкі акапельна, двухгалоссем, і гуртом, і дуэтамі, і сольна. А вось што нам могуць прапанаваць творцы, што гаспадараць у студыі гуказапісу, разам і даведаемся. Завітаем да Сергея Сухамліна і Лизаветы Цупрак. Включай мелизмы где хочешь. Полощица умывается, у чаровички обувается, у чаровички обувается, у чаровички обувается. Лиза, я знаю, что ты ворвалась в этот музыкальный мир, на нашу сцену, имея у себя за плечами опыт не только в музыке, но и в спорте. Да, на самом деле это правда. Я с 4 лет занималась фигурным катанием на протяжении долгого времени, но когда надо было уже выбирать между серьезным спортом, там, где надо было ездить в другой город 2 раза в неделю на тренировки, каждый день просыпаться в 6 утра, вставать там по 4 часа на льду, проводить время, тренироваться. Я выбирала между вокалом, собственно, и этим серьезным спортом. Я все-таки не бросила полностью спорт, и сейчас я занимаюсь академической греблей. И там у меня хорошие результаты, и я очень благодарна судьбе за то, что вот так все хорошо сложилось. Ну что ж, хорошо. Сейчас у нас такая чуть-чуть менее сложная задача — допеть нашу песню до конца. Вижу, что ты хорошо ее чувствуешь, поэтому давай продолжать в том же духе. Давайте. Пойду я на ту гору, погляну.
каліною. Стояв хлопець з дівчиною. Дівчина гуляла, дівчина співала, свою долю вспоминала. Дівчина гуляла, дівчина співала, свою долю вспоминала. Каб я тую долю знала, рано замуж не спешала. Своей родной мамки у родного татки, як вишенька расцветала. Своей родной мамки у родного татки, як вишенька расцветала. А тепер мне треба знати, поздно легче рано встати. Позднюсенька легла, ранюсенька встала, все свекровцы догаджала. Позднюсенька легла, ранюсенька встала, все свекровцы догаджала. Як пойду я на ту гору, погляжу на ту калину. Сама я садила, сама поливала, няма того, что кахала. Сама я садила, сама поливала, няма того, что кахала. Працягваем знаёміцца з непадуладнай сучаснаму чалавеку міфічнай спадчынай Дятлаўскага раёна. У гэтым святым намоленым месцы здараліся і іншыя цуды. Тут, ля могілак вёскі Горка, маецца капліца. Кажуць, гэтую каплічку непадалёк ад расшчэпленага каменя з паўстагоддзя таму ўзвяла мясцовая жыхарка, каб вылечыцца ад рака. Хвароба адпусціла, як толькі капліца была пабудаваная. А яшчэ мелася тут культавая крыніца, якая некалі выбілася з-пад дуба. Верылі, што вада з яе вяртае невідушчым зрок. Святар, што служыў у святадухавай царкве, распавядаў, што прыязджаў да яго сваяк з Полацку, у якога надта балела спіна. Абліўся той вадой, і боль сціх. На жаль, аднаго разу вырашылі папарадкаваць крыніцу. Дуб спілілі, а пляцоўку вакол залілі бетонам. Вада сышла. Але вяскоўцы вераць, што хутка крыніца адродзіцца і ізноў будзе лекаваць нямоглых. Мураванай, мураванцы, вино да вино зеляно. Стоит коник на стоянце, вино да вино зеляно. А в сане есть воды не пье, вино да вино зеляно. Молодый паничек по головце бье, вино да вино зеляно. Неби, неби, славный паничек, вино да вино зеляно. Як ты будешь жанитися, вино да вино зеляно. Я твою паненку славно перевязу, вино да вино зеляно. И сукенки не замажу, вино да вино зеляно. Будем ехать полем бором, вино да вино зеляно. Полем, каменем, бором, коренем, вино да вино зеляно.
Я тыя камені перакапаю, віно да віно зеляно. Я тыя карені паперасякаю, віно да віно зеляно. Цябе маладога славна перавязу, віно да віно зеляно. Вушками до неба я достану, віно да віно зеляно. Віно да віно зеляно. Затятым вандроўнікам не сядзіцца на месцы. Пагасцявалі ў Дзятлаўшчыне, зараз едзем у Навагрудскі раён. 164 кіламетры ад Мінска і вось яны, вялікія Вераб'евічы. Менавіта тут у 2018 годзе было створана аматарскае аб'яднанне суседачкі, а на тыя часы на тэрыторыі іхняга сельсавета працаваў асташынскі фальклорны гурт, вельмі вядомы на Навагрудчыне. Менавіта з праслухоўвання старых запісаў і пачалося адраджэнне вераб'евіцкай песні. А вось у нашай студыі гуказапісу тая ж місія адраджэння у складзе на кампазітара Сергея Сухамліна і юную спявачку Лизавету Цуприк. Вот контрапункты тоже заполняем. Вокалом. А паншошки мне матулька дала, каб хорошая дочушка была, каб хорошая дочушка была, каб хорошая дочушка была. Хорошая дочушка была. Хорошая дочушка была. Каб хорошая дочушка была. Ну что ж, вот почти мы закончили нашу песню. И поскольку ты такая увлекающаяся девушка, скажи, пожалуйста, вот если бы стоял выбор, учеба или сцена, и что бы ты делала, оказавшись перед таким выбором? На самом деле я бы ни в коем случае не бросила бы учебу, потому что развитие в жизни — это самое главное, ведь мы на протяжении всей своей жизни учимся, и я бы ни в коем случае ради сцены не бросила бы свою школу, но если бы это был какой-то очень крутой проект, возможно, где-то, где нельзя было бы оттуда уехать, можно так сказать, то, наверное, я бы перешла на домашнее обучение и все равно бы продолжала развиваться, потому что образование, оно очень важно в жизни. А мы заканчиваем нашу песню, заканчиваем вот так же вот озорно, так же вот лихо, как ты ее начинала. Заспявае соловейка у зялёным гаю. Не лай мяне, моя мамка, што Ваню кахаю. Не лай мяне, моя мамка, што Ваню кахаю. Таго Вані брови чорны, ще й лицо румяна. Як обдиме, як пригорне, аж серденька вяне. Як обдиме, як пригорне, аж серденька вяне. Я милого притулила, целовала трошки. Каля тебе, мой миленький, прикипели ножки. Каля тебе, мой миленький, прикипели ножки. Няхай батька насварыўся, няхай лае маці. Я ж кахаю свайго Ваню, ще буду кахати. Я ж кахаю свайго Ваню, ще буду кахати. Заспявае соловейка у зялёным гаю.
У даўнейшнія часы, калі аніякіх асаблівых убораў не было, нашыя кабеты не бедавалі, а са звычайных вонкава простых рэчаў рабілі сапраўдныя шэдэўры. Пра гэта ў адпаведнай рубрыцы. Мы ўжо раней даведаліся, дзякуючы Сяржуку Выскварку, як некалі завівалі наміткі. Сёння ж ад яго для вас майстар-клас па завязванні хусткі. А менавіта гэты спосаб быў пераняты ў вёсцы Пласток на Любачшыне. Трэба сказаць, што вот такая хустка, яна ёй больш 100 гадоў, некалі яна каштавала столькі ж, сколькі цяпер каштуе машына. Гэтую рэч сапраўды не кожны вясковец мог сабе дазволіць. Для таго, каб купіць хустку дзяўчыне, бацьку трэба было прадаць карову. Это тая самая шаліноўка з Паўлава-Пасадскай фабрыкі. Такія хусткі выраблялі яшчэ ў Польшы, на Украіне, у Нарвегіі выраблялі, нават на Тыбеце. Вось такія каляровыя, шаўковыя альбо ваўняныя тканінкі везлі некалі з Кітая, таму і называліся яны кітайкамі. Цяпер мы створым форму, падымаецца наверх. Так, дайце я гляну, чтобы ўсё ж было, чтобы была ж прыгожуня. А то дзяўчаты потым не просцяць, што была непрыгожай. Это ж на камеру. А гэты край хаваецца вот так. Менавіта ў гэтым варыянце ўсе пасмы, хвасты, хусткі абавязкова трэба было прыбраць, каб не выглядаў убор неахайна. А ўвогуле, каб ведалі, існуе больш за 100 спосабаў завязвання хустак. Хто б мог падумаць? Ну вось такія прыгожыя жанчыны яшчэ напрыканцы 19 стагоддзя хадзілі па любанскіх вёсках. І па галоўным уборы можна было адрозніць, колькі іх гадоў, колькі ў іх дзяцей, з якога народу і з якой вёскі. Гэта з Пластка, а гэта з Старачоў. Вось так мудрагеліста і прыгожа можна прыбірацца, варта толькі мець жаданне адчуць еднасць з даўнейшняй культурай. Мы закончили записывать. Ты знаешь, мне очень понравилось. Несмотря на то, что мы с тобой работаем первый раз, но мне кажется, что мы делаем это уже давно. Так вот как-то ты сумела проникнуть и в мою душу, и в тело песни самой. А какие впечатления у тебя остались? На самом деле, мне реально безумно нравится эта песня, потому что я когда ее пою, я уже повторюсь второй раз, я чувствую себя, как будто бы я пою про себя. Спасибо большое коллективу Явор за эту песню, она очень классная. Спасибо большое.
Вось, уласна кажучы, ўсё застаецца ў мінулым працэс надання новага гучання народнай песні і нашая маштабная вандроўка па краіне. Ужо зараз ладзім супольнае праслухоўванне і прагляд твора, адноўленага кампазітарам Сергеем Сухамліным і спявачкай Лізаветай Цупрык. Я ж прызначаю спатканне праз тыдзень і зноўку накіруемся ў фальклорнае падарожжа. Куды? Даведаецеся праз тыдзень. Дарэчы, не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, што абрады і песні зацікаўленыя могуць убачыць на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Як на речаси полошиться, як на речаці на дощаці, красна дівчина полошиться, красна дівчина полошиться, красна дівчина полошиться. Як на речаці полощиться, умивається, у чаровички обувається, у чаровички обувається, у чаровички обувається. Чаровички мне татулька купил, как хорошенький малойчик любил, как хорошенький малойчик любил, как хорошенький малойчик любил. Мяне. А паншошки мне матулька дала, как хорошая дочушка была, как хорошая дочушка была, как хорошая дочушка.